Падрыхтоўка і правядзенне выбараў праводзіцца адкрыта і галосна. Гэта гарантуе нам Канстытуцыя. І што бачым сёння? Я прыходжу на пасяджэнне абласной выбарчай камісіі. Мяне туды не запрашалі, але я даведаўся, што сёння будуць разглядаць скаргу кандыдата у дэпутаты Палаты прадстаўнікоў Паліны Шарэнды-Панасюк на тое, што ёй адмовілі у рэгістрацыі кандыдатаў. І, канешне, я прыйшоў. Прысутнічалі назіральнікі ад АБСЕ. Мне гэта в некай пэўнай ступені парадавала, што з'явілись альтэрнатыўныя назіральнікі ў гэтай камісіі, акрамя мяне. На данный момент присутствует 9 членов комиссии, кворум для заседания имеется. Какие будут предложения по началу работы? В данном случае я высказывал критические замечания в адрес руководства страны, что не запрещено законом. С моей жизненной позицией согласно 1000 избирателей Республики Беларусь. Они, как и я, требуют перемен. Утверждение комиссии, что мною нарушена статья 75 избирательного кодекса, надуманы и не подтверждены в порядке, установленном законом. Пасяджэнне пачынаецца, вядзецца відэазапіс гэтага мерапрыемства. У руках чалавека, які здымае тут пасяджэнне камісіі, знаходзіцца мікрафон з літарай 4. Я задаволены, выборы проводятся открыто и голосно, люди могут побачить, нават у тэлебачанні. Достаю таксама телефон, здымаю то, что отбывается. Я думаю, что мы давайте построим таким образом. Дадим возможность выступить председателю комиссии окружной. Затем посмотрим ролик. Так, давайте договоримся так. Комиссия не давала разрешения на съемку. Уважаемый наблюдатель. Это пресса. У вас статус и что? И что? Вы не можете заборонить мне снимать. Не можете. Законодательство это не подогледживает. Заборона. У вас статус наблюдателя. Что за двойные стандарты? Одним можно, другим нельзя. Это журналисты. И я журналист. И я журналист. А он может показать зараз посвящение журналиста? В общем так. Я вам делаю предупреждение. Прекратить съемку. Закон не забараняе мне здымаць тое, што там ёсць нейкія тлумачэнні старшыні ЦВК, што з дазволу старшыні камісіі, дык ён даў дазвол чалавеку з мікрафонам, на якім напісана літара 4. Калі яму далі дазвол, то і мне далі дазвол, я так разумею. Да. А почему у нас одни и те же люди, десятилетиями в комиссии, это касается и вас лично, это касается окружной комиссии, и одни и те же люди в депутатах. Да. Если брать выборы депутатов, Некоторые тут уже я устали от того, что Если есть комиссия. если вы не предусматриваете силу власти путем выборов, тогда это называется султанат, И молодая и деспотия, красивая, почему монархия. меня не включают? И не вам тогда говорить про демократию. Взгляды совершенно. Бо складаецца ўражанне, што ў дадзенай сітуацыі наша камісія хоча стварыць такую узорны малюначак таго, што адбываецца пасяджэнне камісіі, і любая альтэрнатыўная думка і альтэрнатыўны падыход да гэтага імі не вітаецца. Ім трэба падаць толькі тое, што трэба. Ім трэба тыя кандыдаты, што трэба, ім трэба пазбыцца тых кандыдатаў, каго яны хочуць пазбыцца ў дадзеным выпадку Паліны Шарэнды-Панасюк. І мяне здзівіла іншае, што старшыня абласной камісіі взял на сябе адказнасць публічна на міжнародным узроўні, у дадзеным выпадку міжнародны ўзровень, это назіральнікі АБСЕ, а не нейкі назіральнік ад грамадзян вялічкі. І яны далі зразумець гэтым міжнародным назіральнікам, што ў нас выбары закрытыя, неадкрытыя і негалосныя. Яны далі ім зразумець, што нашы ўлады пазбаўляюцца альтэрнатыўных кандыдатаў.